Бібліятэка беларускай квір-паэзіі. Хто піша і пра што сёння? Сёння беларуская квір-паэзія развіваецца пераважна па-за межамі краіны. У лонданскім выдавецтве «Скарына Прэс» выйшла першая ей анталогія «Мальцы выходзяць з-пад кантролю». Артур Камароўскі, паэт, які жыве ў Варшаве, выдаў зборнік «Анатомія». Там ён адкрыта піша пра свой досвед, пра каханне, пра тое, як быць беларусам і квір-асобай у эміграцыі. Ягоныя вершы перакладаюцца на еўрапейскія мовы. Таксама ў 2024 годзе ў Італіі выйшла анталогія сучаснай беларускай паэзіі «Свет скончыўся, а мы не». У ёй 40 аўтараў і аўтарак, многія з іх закранаюць тэмы свабоды і ідэнтычнасці. Гэтыя кнігі выдаюцца па-за Беларуссю, бо ўнутры краіны квір-тэксты могуць трапіць у спіс забароненых. На 2026 год ён перавысіў 300 назваў. Іх абвінавачваюць у нанясенні шкоды нацыянальным інтарэсам.